і милостивий, щодрий на ласку для усіх, хто Тебе призиває. Гэтымі словамі антифони на уваход розпочинаємо святую імшу у 22-ю звичайную нядзелю. Падчас сённяшняга псальму будзем паўтараць наступны рэфрэн «Божа, Тебе прагне душа моя». Сапраўды з прагнення душы прыходзім у святыню, у Дом Божий, каб Богу падзякаваць, каб папрасіць патрэбныя ласкі і благаслаўлення, а асабліва, можа, на пачатку новага навучальнага катэхетычнага года прасіць у Бога благаслаўлення аб дары Духа Святога, а патрэбныя ласкі на штодзень. Падчас гэтай імшы малюся у інтэнцыі Яны Тумілевіч, якая дзякуе сёння Пану Богу за пражытыя 17 гадоў з просьбай аб далейшым благаслаўленні на кожны дзень, аб апецы Маці Божай для яе, аб святло Духа Святога і мудрасць, дапамогу ў вучобе, каб добры Бог благаславіў для яе на кожны дзень і для яе сям'і. А каб годна удзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры, перапросім Бога за нашу недасканаласць. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкамі і занятамі. Таму прашу Найсвяцейший заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцеся за мяне. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Jezu Chryste,
Молимся. Усемогутный Боже, вершиня усялякой досконалости, наполни наше сердце любовью до Тебе, и да поможи нам узрастать у побожности. Падтрымлівай і ласкаво захавай у нас усё добрае. Праз Пана нашего Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобой живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Єремії. Ти намовляв мене, Пане, і я поддався намові. Ти був мацніший і перемог мене. Я становлюся посмешищем кожний день, і всі кпять мене. Бо коли тільки починаю говорити, кричу об насиллі, обвіщаю спустошення, тому що слова Пана стало причиною щоденних кпінів і насмешок з мене. І я сказав собі: не буду вспоминать Яго і не буду больше промовлять у ім'я Ягоне. Але у моїх костях з'явився ніби пылаючий огонь, що був замкнений у костях моїх. Я стомився терпеть Його і больше не могу. Это Слово Божие. Засохлой и безводной. Боже, Тебе прагнет душа моя. Так у святыне я вглядаюся в Тебе, как убачить Твою силу и славу. Бо милосердность Твоя лепшая за життя. Вусны мои будут хвалить Тебе. Боже, Тебе прагнет душа моя. Так буду благословлять Тебе в моем житии и взнесу руки у имя Твое. Душа моя насыщается небыт лучшами туком, и устны мои славят Тебе радостным спевом. Боже, Тебе прагнет душа моя. Бо Ты стал моей допомогой, у тени крылов Твоих узрадуюся. Да Тебе гнется душа моя. Тримає мене Твоя правиця. Боже, Тебе прагнет душа моя.
Читание послания святого апостола Павла до римлянам. Прошу вас, браты, про злитость Божию, отдайте ваше тело на офяру живую, святую, приемную Богу, на разумное служение ваше, и не достосовывайтесь до этого веку, але переменяйтесь праз обновление розуму вашего, как вы познали, якая воля Божия добрая, приемная и досконалая. Это Слово Божие. Пана Иисуса Христа, просветлить Божие сердца вашего. Как вы ведали уши поте покликания нашего. Пан з вами. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Macieja. U той час Jezus począł odkrywać swoim uczniom, że on powinien iść w Jeruzalem i szmat wycierpieć od starszych, pierwszoświatarów i kniżników, i być zabitymi na trzeci dzień uwoskresnąć. Odwiółszy jego u bok, Piotr począł dokarać jego, кажучи: «Пошкодуй себе, Пане, нехай не здариться гэтага з тобою». Ён жа павярнуўшыся, сказаў Петру: «Адыдзі ад мяне, сатана. Ты для мяне спакуса, бо думаеш не аб тым, што Божае, але аб тым, што чалавечае». Тады Езус сказаў вучням сваім: «Калі хто хоча ісці за мною, няхай адрачацца ад сябе і возьме крыж свой і ідзе следам за мною. Бо той, хто хоча жыццё сваё зберагчы, загубіць яго. А хто загубіць жыццё сваё дзеля мяне, той знойдзе яго. Бо якая ж будзе карысць чалавеку, калі ён здабудзе ўвесь свет, а душы сваёй прынясе шкоду? Або што дасць чалавеку замен за душу сваю? Бо прыйдзе Сын чалавечы ў славе Айца свайго з анёламі сваімі, і тады аддасць кожнаму паводле учынкаў ягоных». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Зварот старшыні канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі арцыбіскупа Тадэвуша Кандрусевіча аб малітве у інтэнцыі Беларусі. Глыбока паважаныя святары, кансакраваныя асобы, дарагія вернікі, людзі добрай волі. Наша бацькаўшчына перажывае нябачны да гэтага часу грамадска-палітычны крызіс, які з дня на дзень паглыбляецца. У міралюбнай і памяркоўнай Беларусі, а менавіта такой нашу краіну ведаюць у свеце, брат падняў руку на брата, у выніку чаго пралілася кроў і шмат людзей пацярпела. Вялікую трывогу выклікае сёння і складаная эканамічная сітуацыя. Нам пагражае міжнародная ізаляцыя. Раскол грамадства павялічваецца, што не абяцае яму добрай будучыні, бо, як кажа Христус, кожнае валадарства, падзеленае само ў сабе, спусташаецца, і кожны горад ці дом, падзелены сам у сабе, не выстаіць. Усё часцей можна пачуць думку, што рэальнай становіцца пагроза грамадзянскай вайны, аб чым ніхто з нас не мог нават і падумаць яшчэ некалькі месяцаў таму. Вядома, што для эфектыўнага лячэння хваробы найперш неабходна паставіць дыягназ, каб потым
прызначыць адпаведнае лячэнне. Падобна павінна быць і пры вырашэнні цяперашняга крызісу, які дасягнуў свайго апагею пасля нядаўніх прэзідэнцкіх выбараў. Разам з пошукам знешніх прычын такога стану рэчаў неабходна звярнуць увагу на духоўныя. Трэба прызнаць, што наша грамадства духоўна хворае. На пачатку 90-х гадоў мінулага стагоддзя мы атрымалі свабоду. Гэта вялікі, выпакутаваны нашым народам дар, але адначасова і вялікае заданне. Наш народ прайшоў праз вялікія выпрабаванні атэістычнага таталітарнага рэжыму і выстаяў ва ўмовах несвабоды. Але ці ведаем, як выстаяць у свабодзе? Найноўшая гісторыя паказала, што не. Прывабнае слова «свабода» мы прынялі як магчымасць жыць без абмежаванняў і адказнасці, без захавання Божага закону. Прымаюцца супярэчныя ўстаноўленаму Богам парадку законы, якія вядуць да маральнай разбэшчанасці, разбураюць сям'ю як падмурак грамадства, не шануюць Божы дар жыцця і ім маніпулююць. Прапагандуецца антыдухоўная культура. Рэлігія не дапускаецца ў навучальныя установы, у сілавыя структуры і пенітэнцыярныя установы. Не ўрлегаваныя адносіны паміж рэлігійнымі арганізацыямі і дзяржавай. А існуючае заканадаўства аб рэлігійных арганізацыях і свабодзе веравызнання ўжо даўно не адпавядае рэчаіснасці і прынятым у свеце стандартам. У выніку рэлігійныя арганізацыі не могуць у поўнай меры рэалізаваць свае магчымасці найперш у справе выхавання на вечных і нязменных духоўных каштоўнасцях новага чалавека, які будзе адказна і сумленна выконваць свае абавязкі і паступаць так, каб у будучыні не ўзнікалі складанасці, з якімі мы цяпер сутыкнуліся і не ведаем, як іх вырашыць. Добры вернік – гэта добры грамадзянін сваёй краіны, які клапоціцца пра яе духоўнае дабро і матэрыяльны дабрабыт. Узніклы крызіс – гэта непазбежнае наступства граху беззаконня. Таму неабходна прызнаць грэх асабісты і калектыўны і пакаяцца з мэтай перамены нашага жыцця. Замест хлусні павінна запанаваць праўда, замест зла – дабро, замест нянавісці – любоў, замест асуджэння – прабачэнне, замест згубных падзеяў – еднасць. Прызнаючы прынцып справядлівасці, нельга забывацца пра верхавенства любові. Без гэтага немагчыма вяртанне да нармальнага жыцця. Зыходзячы з праўды пра бязмежную міласэрнасць Бога, трэба памятаць, што кожны чалавек пакліканы да таго, каб быць міласэрным і прабачаць бліжнім. Святы Ян Павел II казаў, што любоў і згода будуюць мір, а нянавісць і гвалт яго руйнуюць. Хрысціянства вучыць перамагаць зло добром. Таму асабліва актуальнымі з'яўляюцца сёння словы францішканскай малітвы аб міры. Пане Божа, зрабі нас прыладамі Твайго міру, каб мы сеялі любоў там, дзе пануе нянавісць, прабачэнне там, дзе пануе крыўда, адзінства там, дзе пануе падзел, праўду там, дзе пануе аблуда, веру там, дзе пануе сумнеў, надзею там, дзе пануе роспач, святло там, дзе пануе змрок, радасць там, дзе пануе смутак. Ад самага пачатку грамадска-палітычнага крызісу ў Беларусі каталіцкі касцёл заклікаў вырашаць узніклыя праблемы шляхам дыялогу і заклікаў да малітвы, памятаючы пры гэтым пра словы Хрыста, што без яго нічога не зможам зрабіць. 18 жніўня ў мінскім касцёле святога Сымона і святой Алены, вядомым як Чырвоны касцёл, адбылася беспрэцэдэнтная міжрэлігійная малітва у інтэнцыі мірнага вырашэння канфлікту ў грамадстве. Занепакоены складанай сітуацыяй у нашай краіне папа Францішак заклікаў да дыялогу, спынення гвалту,
павагі да справядлівасці і права з мэтай мірнага вырашэння крызісу. Галоўным нябесным апекуном каталіцкага касцёла ў Беларусі з'яўляецца святы Міхал Арханёл, пераможца злога духа. У нашых касцёлах штодзённа чытаецца адмысловая малітва праз яго заступніцтва. У складанай сітуацыі, усведамляючы адказнасць за нашу будучыню, якая ляжыць на кожным з нас, звяртаюся да вернікаў і да ўсіх людзей добрай волі з просьбай у верасні аб асаблівай малітве праз заступніцтва святога Арханёла Міхала і ў інтэнцыі Беларусі, спынення эскалацыі канфлікту і хутчэйшага вырашэння крызісу. Удзельнікаў малітвы ад усяго сэрца благаслаўляю. Арцыбіскуп Тадэвуш Кандрусевіч, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі і старшыня канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі. Паўстанем вызнаем нашу веру. Веру адзінага Бога, Айца Усамаднага. Які промовляв раз пророком, о віру в один святий католицький апостольський костел, визнаю один хрест для прощення грехов і чекаю воскрешення. Праз Єзуса Христа, який з'являється для нас дорогою, правдою і життям, узнесем до Бога наші покорні молитви. Молимся за святый касцёл, каб ідучы за Езусом Христом, Ён з непахісною верою вытрываў усе выпрабаванні. Цябе просім. Молимся за духавенство, каб сваю мудрасць яно чэрпала з крыніцы Божага Слова. Цябе просім. Молимся за тых, хто не выконвае Божых запаведзяў, каб яны ўбачылі ў іх дабрыню, клопат і любоў нябеснага Айца. Цябе просім. Молимся за людзей, якія пакутаюць ад п'янства, каб яны знайшлі ў сабе сілы для пераадолення сваёй слабасці. Цябе просім. Молимся за няверуючых людзей, каб Христус, якога яны яшчэ не прынялі ў сваё сэрца, перамяніў іх жыццё. Цябе просім. Молимся за нас, сабраных на гэтай Эўхарыстыі, каб мы заўсёды шукалі Божую волю і ўмелі яе выконваць. Цябе просім. Молимся об мир, супокой и братнюю любовь для кожного з нас, для кожного громадянина, каб Божия любовь и Божий супокой запанаваў у нашей краине. Тебе просим. Молимся о потребной ласке и Божие благословение, об допомогу в учебе, об даре Духа Святого для Яны Тумилевич. Тебе просим. Добрый Боже, Ты постоянно наполняешь нас своими дарами, учени, каб мы праз познание Твою добрыни научились любить Тебе, праз Христа Пана нашего. Дай нам знак любви.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог примя ахвяру струп Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам. Боже наш Ойче, праз моц святой ахвяры одари нас Твоей лаской, каб у нас исполнилась справа збавления, якая здійсняється на святейшем сакраменте, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. Угору серця. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче Усемогутный, вечный Боже, у Табе мы живем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Твою добрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Сапраўды, Боже, Ты святы крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, Усемогутны Боже. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры.
Прощаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа хвали. Успоминаючи смерть и смертвополстание Твоего Сына, ахвяром Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, що учинив нас згодними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал у одном. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удосконали его у любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Александром, його допоможним біскупом Юзефом і всім духовенством. Пам'ятай так само про братів і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, і про всіх, хто у Твою ласку дійшов з цього світу. Не дозволь им убачить светло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел у житті вечным, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами и всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как за ими и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавца нашего, Иисуса Христа. О Твоем благодати. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Смилуйся
Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. А не, я не варта, как ты вышел до меня, але скажи только слова. и будет здравия.
Молимся. Боже, дякуємо Тобі за прийняти з Твого стола Евхаристичний посілок. Учені просим, каб гэтый святий сакрамент умацаваў нас у любові і захвоціў да служэння Табе праз учынкі любові да ближніх, праз Христа Пана нашага. Пане Єсу, праз заступніцтва Марії, Маці Твоєї, яка народила Цябе з любов'ю, а так само праз заступніцтва святого Юзефа, чоловіка да віру, який опікувався Тобою після народзінаў, прошу Цябе у інтенції гэтага ненародженого дитяці, якое духовно хочу усыновить и якое знаходится в небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і відвагу, каб яны не забували свого дитяті, а покинули йому життя, якое досягли. Молитва за Айчину. Маці Божа, Королева Беларусі, дякуючи за Твою материнську опіку, довіряємо Тобі нашу Айчину, нашу сучасність і будучиню. Нехай імкнення до супольного добра перемагає егоїзм і поділи. Нехай усі, хто керує нашою країною, бачать у Тобі покорную слугу Єсуса Христа і вчаться служити і розпознавати потреби своїх громадянів. Каб Беларусь могла стать володарством любові, правди, справедливості і супокою, где шанується ім'я Твоего Сина і годність кожного чоловіка. Маці одинародного Божого Сина, який дав нам новую заповідь любові як головний принцип життя. Випроси, каб ми стали рубливими будівниками солідарного світу, у яким любов перетворяє узброєні конфлікти у супокой, а цивілізацію смерті у цивілізацію життя. Нехай наш народ завсёды будзе верным Богу, володару усяго свету. Маці єдності і супокою, умацовує супольність Костьола Твоего Сина. Допоможи, каб усе християне моцею Духа Святого сталися одною сям'єю сестер і братов Єсуса Христа, одиного Збавцы свету, учора, сьогодні і навіки. О ласкавая, о літостивая, о наймилейшая Панна Марія, прийми наш довір, умацовуй його у наших серцях і склади перед обличчям Бога у Тройці Святой Одиного, який живе і володарить на віки вічні. Душпастерські об'яви. Переживаємо 22-ю звичайну неділю. Святий Ружанець, на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак у спамогі веравызнаўцаў, у аўторак Маці Божай Ласкавай, у сераду Каралевы Мучаніка, у чацвер Святой Сям'і, у пятніцу Маці Божай у спамогі, у суботу Маці Божай Фатімскай, у нядзелю о 18 гадзіне Маці Божай Добрай Рады. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем. 1 верасня у аўторак азначаем 81-ю гадавіну распачацця Другой сусветнай вайны. Захвочваем да малітвы ў інтэнцыях вяраў гэтай вайны і абдары супакою ва ўсім свеце. Гэта таксама сусветны дзень малітвы аб ахове стварэння. 3 верасня ўспамін святого Григорія Вялікага, папы і доктара Касцёла, першы чацвер месяца молімся аб шматлікіх і святых пакліканнях да святарскага, манаскага і місійнага служэння. Святая гадзіна і малітва ў гэтай інтэнцыі у нашым касцёле у 17:30. У чацвер о гадзіне 19 пасля вячорнай імшы адбудзецца спатканне для тых, хто падрыхтоўваецца да прыняцця дару Святога Духа, сакраменту бежмавання. 4 верасня ўспамін благословенной сестры Стеллы и 10 поплечниц, мучениц из Новогрудка. У парафии в микрорайоне Южный от пустого святая мша у каплицы отбудется о године 18:30, первая пятница месяца, так само в этот день припадая особливым чином ушановам Найсвятейшее серце Пана Єсуса. Набажэнства узнагароджання серця Збаўцы розпачнецца о 9 гадзіне пасля супольнага ружанца. 5 верасня, перша субота месяца, асаблівым чынам ушановам беззаганнае сэрца Найсвятейшай Панны Марыі. Набажэнства да Маці Божай о 9 гадзіне пасля супольнага ружанца. 6 верасня, наступная нядзеля, першая нядзеля месяца, адарацыйная нядзеля. Пасля імшы о године 9 адарацыя Найсвятейшага сакраменту до годины 13.
Пасля сумы еўхарыстычная працэсія і змена ружанцовых таямніц. У наступную нядзелю 6 верасня а гадзіне 11 адбудзецца святая імша перад пачаткам новага навучальнага і катэхетычнага года з малітвай за дзяцей, моладзь і настаўнікаў. Пасля кожнай святой імшы адбудзецца благаслаўленне дзяцей, а таксама дзённікаў, падручнікаў і партфеляў. У гэтым тыдні, падобна як і ў мінулым, падчас кожнай святой імшы і падчас гадзіны міласэрнасці адбудзецца споведзь для вучняў, студэнтаў, настаўнікаў і выхавацеляў. Каб і тыя, хто вучыць, і тыя, хто вучыцца, маглі з чыстым сэрцам распачаць навучанне. Ужо хутка распачнецца новы катэхетычны год. Калі ласка, паважаныя бацькі, запішыце дзяцей на катэхетычныя заняткі. Катэхеза не абмяжоўваецца толькі да 2 гадоў падрыхтоўкі да першай святой камуніі, але павінна трываць праз усе школьныя гады. Таму маем надзею, што вы, шаноўныя бацькі, знойдзеце адпаведныя словы, каб ваше дзіця зразумела патрэбу пазнання Бога і ўзрастання ў веры. Запісаць дзетак на заняткі можна кожны дзень у касцёле ад 9 да 11 гадзіны і ад 16 да 19. Набліжаюцца адпустовыя ўрачыстасці ў нашай парафіі 14 верасня. Узвіжвання Святога Крыжа у днях 12-13 верасня у нашай парафіі будзем перажываць 40-гадзіннае набажэнства, якое падрыхтуе нас да плённага перажывання парафіяльнай урачыстасці. Пастараемся так запланаваць гэтыя дні, каб удзельнічаць у гэтым набажэнстве. Правядзе для яго нас ксёндз Вадзім Уладзіслаў Сурвіла, прабашч парафіі у Войстаме. Кожны год Гродзенская духоўная семінарыя звяртаецца з просьбай да вернікаў нашай парафіі аб дапамозе харчовымі прадуктамі, агароднінай і садавінай, каб клерыкі мелі што есці. Это можа быць бульба, морква, буракі і гэтак далей, а таксама марынаваныя агародніна і кампоты. Калі хто не мае такой магчымасці, можа дапамагчы гэтай справе, складаючы ахвяру на патрэбы духоўнай семінаріі. Прадукты, калі ласка, прыносіце дапліванні, дар вашых сэрцаў і вашыя малітвы будуць вялікай падтрымкай для нашай семінаріі і для клерыкаў. Згодна з рашэннем канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі, дбаючы пра духоўнае дабро вернікаў і улічваючы паляпшэнне сітуацыі, 1 верасня гэтага года біскуп Аляксандр спыняе дзеянне ў Гродзенскай дыяцэзіі дыспенсы аб абавязку удзелу ў нядзельных і ўрачыстых святых імшах, якая была дадзена 20 сакавіка. Такім чынам, кожны вернік зноў мае абавязак асабістага удзелу ў святой імшы ва ўсе нядзелі года і прадпісаныя ўрачыстасці. Разам з тым біскуп просіць да моманту поўнага спынення эпідэміі захоўваць меры бяспекі з мэтай мінімалізаваць рызыку распаўсюджвання каранавірусу. На перажыванне гэтага часу выпрабавання ў духу веры і даверу Богу біскуп удзяляе духавенству і усім дыцэзіянам пастырскае благаслаўленне. Нядаўна мы перажывалі персанальныя змены святароў, а цяпер з пэўным смуткам інфармую, што рашэннем адміністрацыі сясцёр назарэтанак сястра Назарыя таксама пакідае нашу парафіяльную супольнасць і будзе працаваць у Новагрудку. Пусцім сядзінку. Сёння мы дзякуем Богу за нашу сестру Назарыю, якую даў нашай парафіяльнай супольнасці, за яе адкрытае і добрае сэрца, за яе служэнне, поўнай адданасці, веры і любові. І жадаем, каб міласэрны Бог і далей вёў вас дарогай збаўлення. Дзякуем усім, хто малітвай і ахвярай падтрымлівае развіццё нашай парафіяльнай супольнасці і касцёла. Вялікі дзякуй усім, хто ахвяруе кветкі для ўпрыгожвання нашай святыні. Даручаем усіх вас, Езусу міласэрнаму, праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. Сёння ў парафіі час развітання. Сестра Назарія ад нас ад'язджае. Маем надзею мы на спатканне, помніць у малітве пра вас і абяцаем.
Жадаем вам щастя, жадаем здоров'я, каб добрые люди в житті сустракалі, каб серце завсёды пылало любов'ю, і нас ви ніколи не забывали. Нехай добрий Бог опікується вами, дає вам надію, узмітняє у віри. Марія завсёды плащом укриває, рятує у смутку і вучить довіру. Аддамо ще сестру Назарію під опіку Матці Божої, каб опікувалася у нове місце служення, каб завсюди була підтримка і під Твою оборону. Uciekamy się, święta Boże Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale o wszelakie zły przygód, racz nas zawsze lubić. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczka nasza, pośredniczka nasza, pocieszycielko nasza, w Synowi swojemu nas wojennej, w Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas. Дякую за супольную молитву. С верой примите Божие благословение. Пан з вами. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Святейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Хриstusa, zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony